Ну што, сябры, вітаю вас. Паспрабуем сёння стварыць і мінімальна аформіць разам з вамі наш YouTube канал. Для гэтага нам патрэбны створаны аккаунт у Гугле. Простымі словамі, у вас павінна быць пошта, зарэгістраваная на gmail.com. Гэта дае магчымасць нам зайсці ў свой Google профіль зверху ў правым куце. І вось тут мы можам націснуць, як бачыце, спасылку «Стварыць канал», выскоквае адпаведнае вакенца, дзе мы бачым назву, прапанаваную Гуглом, якую можна змяніць, і адпаведна імя карыстальніка, то бок наш непасрэдны адрес, спасылка на наш канал, якую можна даваць іншым людзям. Для прыкладу пакінем як ёсць. Вось тут можна запампаваць сваё фота альбо нейкі логатып, і пасля гэтага націскаем «Стварыць канал». І пераходзім ужо адразу на нашу старонку. Всё, сябры, канал створаны. Цяпер, па вялікім рахунку, застаецца толькі яго аформіць. Наладзіць канал. Нас вітае YouTube студыя, дзе вось так заходзім у персаналізацыю канала, заходзім у асноўныя звесткі. І адпаведна назву таксама можна, як бачыце, змяніць тут. Ёсць імя карыстальніка, і таксама звярніце ўвагу рубрика «Апісанне». Тут мы з вами пішам усю неабходную інфармацыю пра наш канал. Хто мы, што мы, пра што канал. Магчыма, у вас нейкія заклікі да вашай аўдыторыі, да гледачоў, якія зойдуць, каб пазнаёміцца з вами пабліжэй. Таксама звярніце ўвагу на магчымасць дадаваць спасылкі. Напэўна, у кожнага з вас ёсць свае сацыяльныя сеткі, TikTok, Telegram, Instagram і іншыя. Вось усё гэта можна таксама дадаваць тут, каб быць на сувязі з вашай аўдыторыяй. Дарэчы, назвы можна ствараць якія заўгодна, не абавязкова назвы сацыяльных сетак. Всё залежыць ад вашай крэатыўнасці. Таксама ёсць магчымасць дадаць свае кантакты, каб з вами можна было звязацца, да прыкладу, электронная пошта. Пасля таго, як мы запоўнілі ўсе асноўныя звесткі, пераходзім у закладку «Брэндынг». Адразу ж YouTube студыя прапановвае нам змясціць альбо свой фотаздымак, альбо свой логатып, альбо нейкую іншую ілюстрацыю, якая будзе з'яўляцца на YouTube там, дзе згадваецца ўласна ваш канал, альбо каля вашых відэа, альбо каля вашых каментароў. Усе тэхнічныя патрабаванні да ілюстрацыі таксама змешчаныя, што вельмі карысна. Вось давайте для прыкладу закінем вось гэткую ілюстрацыю, якую можна, дарэчы, кадраваць, павялічваць, змяншаць, усё як вам зручна. Таксама звярніце ўвагу на тое, што у вас на канале можна і варта стварыць банер. То бок гэткая шапка, якая знаходзіцца ў версе вашай галоўнай старонкі вашага каналу, на ёй таксама можна змяшчаць і дадатковую інфармацыю альбо папросту цікавую ілюстрацыю. Тэхнічныя вымогі таксама тут адразу прапісваюцца. Звярніце ўвагу, што банер будзе выглядаць па-рознаму ў залежнасці ад таго, дзе вы праглядаеце галоўную старонку вашага каналу. Ці гэта, скажам, тэлевізар, альбо гэта кампутар, альбо тэлефон. Паўсюль розныя прапорцыі і, адпаведна, трэба гэта улічваць. Як бачыце, YouTube нават падказвае, што будзе бачна на тэлевізары, што будзе бачна на кампутары, а што будзе бачна на ўсіх прыладах, у тым ліку на мабільных тэлефонах. І вось, калі вы ставіце нейкую карцінку, улічвайце, калі ласка, гэта. Звярніце ўвагу, што калі ў вас на банеры мае быць нейкі тэкст альбо, скажам, кантакты дадатковыя, то варта яго змяшчаць якраз у цэнтры. Як бачыце, вось у гэтай актыўнай частцы карцінкі, каб тэкст было бачна абсалютна на ўсіх прыладах. Паставілі і засталося запампаваць вадзяны знак відэа, якой будзе з'яўляцца ў правым куце знізу у усялякага прайгравальніка. Звычайна гэта таксама можа быць, скажам, логатып вашага каналу, альбо вы прыдумаеце штосьці яшчэ. Я паставлю такую ж самую карцінку.
Усё мы выставілі і можна таксама пазначыць, калі будзе паказвацца гэтае відэа, альбо напрыканцы, скажам, роліка, альбо нейкі адмысловы час, калі будзе з'яўляцца, альбо цягам усяго відэа. Ну давайте паставім усё відэа, гэта дастаткова зручна, калі вы не збіраецеся непасрэдна на вашым відэароліку, скажам, ставіць логатыпы, то ўсё адно гледачы будуць праглядаць ролік і ўвесь час бачыць маленькую вашу карцінку, на якую можна націснуць і, скажам, подписаться на ваш канал. І ўсё, мы можам апублікаваць, але бачыце, гузік апублікаваць у нас не актыўны, а у асноўных звестках у нас стаіць знак увагі, то бок трэба зайсці, штосьці мы там з вами альбо некарэктна зрабілі, альбо не цалкам. Давайте гэта выправім. Ну вось бачыце, уласна спасылкі. Давайте альбо выкінем, альбо напішем нейкую пошту. Ну вось уласна спасылка у нас карэктна не была аформлена, як і электронная пошта. Тут гэта ўсё вы зможаце самастойна запоўніць, альбо, прынамсі цяпер, папросту выдаліць, каб зрабіць гэта пазней, скажам, калі у вас з'явяцца гэтыя сацыяльныя сеткі альбо электронная пошта. І ўсё, апублікоўваем і глядзім канал. Давайте, дарэчы, вось нашу карцінку, наш логатып трошачкі зменім, тому што яна будзе маленькая і не вельмі будзе добра бачна, калі шмат дэталяў, што там такое. Давайте трошкі скадруем. Все, апублікоўваем і пераходзім на наш канал. Бачыце, вось у нас ужо ёсць і нейкія звесткі пра канал, якія мы з вами запаўнялі. У нас з'явіўся логатып, у нас з'явіўся банер. І все, сябры, наш канал гатовы да таго, каб запампоўваць на яго нашыя зорныя відэа.